Под казачным дубом, над днём сінім, хлапец прызнаваўся ў каханні дзяўчыне. І рэхам той шэпт адгукаўся між гаю. Кахаю, кахаю. І я чула пяшчотнае, шчырасці поўнае маё, беларускае, роднае, кроўнае, такое раптоўнае, такое чароўнае, такое ласкавае, цёплае, чыстае, як сонца агністае, як нёман празрыстае, як казка, быліна, як песня, жаданая дагэтуль, зусім у жыцці неспазнаная. Вясновае сонца, ад шчырага сэрца яно празвінела над хвалямі ў рэчцы. Вятрыска шаптаў яго лісцем між гаю. Кахаю, кахаю. Шапталі яго сенажаць і дуброва, людзьмі перачутае, некаму нова, адзінае, дзіўнае, светлае слова. Кахаю, кахаю, люблю. Беларускаму краю бясконца я слова «люблю» паўтараю.